Коцікі, маю да вас незвычайнае пытанне. Як вы думаеце, з якімі цацкамі гуляў у дзяцінстве Францыск Скарына? Ды ўсе яны цяпер у лего гуляюць. Не засталося больш ніякіх цацак. Пагаджуся з табой. Ну, але ж мы кажам пра старыя часы. 500 год назад Скарына быў маленькім хлопчыкам. Марыў, відавочна, у дзяцінстве стаць якім-небудзь рыцарам. Ну, не мог жа марыць у дзяцінстве стаць першадрукаром. Дык а хто ў дзяцінстве марыць стаць першадрукаром? Вось. Ну, смешна. Я пра гэта і кажу. І таму хутчэй за ўсё выразаў сабе з дрэва нейкую зброю. Але што гэта было? Цацачны меч ці цацачная шабля? Ну, калі рыцарам хацеў стаць, то, відаць, меч. Але што за няеглае пытанне, Цімо? А вось такое пытанне з падкавыркай. Вось ты кажаш, што меч, але ж у нас шляхта з шаблямі хадзіла. Чаму так атрымліваецца? Нейкія атрыбуты таксічнай маскуліннасці. І ты пра гэта гаворыш. Ды я пра іншае зусім. Паглядзіце, шляхціч у нас асацыюецца з шабляй. Ну і гэта наша гісторыя. І думаю, што не трэба быць вялікім знаўцам мілітарнай гісторыі, каб ведаць, што шабля гэта збольшага зброя ўсходу, ну там Залатой Арды, індыйскіх сітхаў і асманскіх мамілюкаў. А меч, з якім мы асацыюем раннія часы ВКЛ, гэта відавочна зброя захаду. І там меч, ну, меч караля Артура, вікінгаўскія мечы і ўсё такое. І дзве гэтыя зброі амаль нідзе не перасякаюцца. Ну, цяжка сабе уявіць вікінга з шабляй ці саладзіна з мячом. Але у нас, на нашых тэрыторыях, яны перасякаюцца. Нічога сабе перасячэнне. І вось тут узнікае невідавочнае, але вельмі глыбокае і, можна нават сказаць, цывілізацыйнае пытанне. Што ж такога сталася, што адна эпоха на нашых землях асацыюецца ў нас з заходняй зброяй, а другая з усходняй? Ці ВКЛ у нейкім 16 стагоддзі пераскочыла з захаду на ўсход? 100% татары. Але добра, што не серп і молат. Вось давайце сёння з усім гэтым і паспрабуем разабрацца. Давайте пачнем з самага пачатку і разбурым першы міф, які часта можна сустрэць у папулярных матэрыялах. Ну вось ранні перыяд гэтых ранніх славян і нават перыяд славян ужо дзяржаўных, ну то бок эпоха прыходу вікінгаў і ўтварэння Русі. У нас гэты час вельмі часта асацыюецца з такой зброяй, як меч. Але гэта не зусім карэктнае ўяўленне. Мячы ў тыя часы былі, але яны былі дарагія і моцна статусныя. Таму, калі мы кажам пра варварскія плямёны, там, славянскія ці германскія ад рымскага перыяду да сярэднявечча, ўжо нават сярэдняга, то асноўная зброя гэтага перыяду ўсіх мужчын розных плямёнаў гэта дзіда. Ну, дзіда – гэта палка доўгая альбо кароткая з металічным наканечнікам. І на наканечнік там трэба значна менш металу, а ў спрытных руках такая дзіда ўсё адно з'яўляецца вельмі грознай зброяй. Дзіда – зброя мужных людзей, бо толькі ў дасведчаных руках яна можа напіцца крыві. Яна джаліць, як скарпіён. Яе удар, як пошух маланкі. Ахілес пад сценамі Троі працяў высакароднага Гектара сваёй дзідай і задаволена прамовіў: «Ох ты, дзіда моя, весялуха моя!» Але Гамер з гуманістычных памкненняў вырашыў не ўключаць гэтую фразу ў свой твор. Рубануў пад дрэўку і няма дзіды. І што ты скажаш? Рубацель, ты толькі калбасу ўмееш рубаць. Крыху больш саліднай зброяй была баявая сякера. Ну, у фільмах пра вікінгаў вы іх можаце часта ўбачыць, бо вікінгі сапраўды выкарыстоўвалі сякеры. Ну і сякеры – это ўжо больш салідная зброя, там больш металу трэба, але, ну, гэта ўсё яшчэ не меч. Рубануў з сякерай, няма рукі. Другая ёсць. Пачаткі гісторыі мяча губляюцца дзесьці ў бронзавым веку. Ну і там праблема сярод іншага яшчэ ў тым, што цяжка вызначыць, ад якога памеру завостраны кавалак металу гэта яшчэ нож, а пасля якога гэта ўжо меч. Але у любым выпадку
Гэта быў цэльны кавалак металу, ад пачатку бронзы, які спачатку трэба было выплавіць, пасля завострыць, а пасля яшчэ раз завострыць. Ну, бо ад самых пачаткаў меч быў эфектыўнай, карыснай, але складанай у стварэнні і досыць капрызнай зброяй. Ну, бо доўгая вострая частка мяча заўсёды была яго суперсілай і суперслабасцю. Ударыў мячом дзесьці няўдала па камні ці па нейкім моцным дрэве. І ідзі да каваля і зноўку завостры гэты меч. Бо цэнтр цяжару у мяча далёкі ад наверша, і мінімальнае затупленне мяча зверху можа ўжо прывесці да таго, што ім цяжка будзе нешта парубіць. У адрозненні, напрыклад, ад сякеры, якая біла проста сваёй масай. Ну вось і скажы, нафіга біць па камні? Яны што, дурныя? Ну, всякае ў жыцці здараецца. Па выніку можна сказаць, што меч быў спадарожнікам еўрапейскай цывілізацыі ад самага пачатку, ад крытамікенскай культуры, ад міжрэчча. Але гэта заўсёды была элітная зброя. І узброіць мячом цэлую армію маглі сабе дазволіць, ну, толькі вялікія цывілізацыі, кшталту Рыма, напрыклад. Дык а як гэтыя вандалы захапілі Рым? Без мячоў? Ну, яны добра дзідамі карысталіся. Ну, трэба разумець, што меч – это добрая зброя, але гэта не нейкая суперзброя. Яе значэнне было важней, хутчэй, на сімвалічным узроўні. Ну, то бок, калі каму-небудзь трэба было кагосьці будзённа забіць, то бралі, хутчэй, дзіду, сякеру ці дубіну якую. Яна лепш магла спраўляцца з этой задачай. А вось калі трэба было нейкую прысягу сказаць ці паказаць сваю значнасць, то тады ўжо выцягвалі з-за пояса меч. Менавіта таму сімвалам Марса у рымскай традыцыі быў меч. Меч узгадваецца ў Бібліі як сімвал справядлівасці. Ну і кароль Артур з ангельскай традыцыі мае меч усунуты ў камень. Бо які ён кароль, калі мяча не мае? І гэтыя меч у камень засоўвалі? Яны там здурнелі? Ну, легенда такая. Калі кароль Артур узяўся за меч, каб выцягнуць яго з камня, то пачуў голас. «Непераможную сілу трымаеш ты ў сваіх руках. Будзе яна забіваць, але не будзе яна будаваць. Ці справішся ты з ёй? Ці не зняволіць яна цябе, ці не падпарадкуе сабе? Бо меч дае ўладу, якую не кожны можа стрыножыць». «Ой, не дуры галавы», – сказаў Артур і выцягнуў меч. Традыцыя мячоў прыйшла, відавочна, ў нейкі момант і на нашыя землі. Ну, мячамі карысталіся кельты, хутчэй за ўсё славянскія правадыры маглі мець мячы як сімвал сваёй улады. Ну і вікінгі, відавочна, імі актыўна карысталіся і прыносілі на нашыя землі. Таму уявіць рагвалода ці нейкага гіпатэтычнага рурыка з мячом у руках цалкам сабе можна. Адзінае, што разумеючы, што зброя гэта была рэдкая, статусная і сімвалічная. Дык а шабля што? Ну, а вось цяпер давайте пагаворым пра шаблю. Шабля узнікла таксама ў вельмі старадаўнія часы, але на ўсходзе. Лічыцца, што хутчэй за ўсё ў Кітаі. Ну, умеюць людзі на ўсходзе глядзець на банальныя рэчы нестандартна. І вось нехта там дадумаўся, што калі прамы навостраны кавалак металу крыху скрывіць, то ў яго будзе значна мацнейшая сіла ўдару. Гэта што, выходзіць, зноў нехта быў мячом па камені? Ну, я думаю, там крыху іншая была тэхналогія стварэння. Але важна, што па выніку атрымалася. Па выніку атрымалася шабля, якая моцна біла, пры гэтым была лягчэйшая, а ўсё разам гэта давала яшчэ іншы стыль карыстання гэтай зброяй. Ну вось разганяеш яе ў руках, круціш, верціш і заўсёды маеш у руках напоўненую кінетычнай энергіяй завостраную штуковіну. А калі моцна размахнуцца, то, глядзі, галоўнае, хвост не адсекчы. І не параніць азадак. Дарма вы так. Карыстанне шабляй выглядае вельмі прыгожа, крыху нават падобна да танца. Мы ведаем, што качэўнікі Азіі пры Чарнамор'я актыўна выкарыстоўвалі шаблі ўжо ў 6-7 стагоддзях нашай эры. Што досыць лагічна, бо скрыўлены меч вельмі зручны для вершнікаў. Ну, а качэўнікі былі вершнікамі.
І людзі на нашых землях пазнаёміліся з гэтым відам зброі менавіта праз іх, ну, праз усіх гэтых полаўцаў, печенегаў і хазарскі каганат. Прычым адбылося гэта, як кажуць гісторыкі, дзесьці ў 9 стагоддзі, то бок у той жа час, што і прыход вікінгаў. Дык а нашыя продкі чым карысталіся? Ну, магчыма, і тым, і тым. Ну, цывілізацыйна выходзіць так, што рэлігія і ў нейкім сэнсе культура ішла на нашыя землі з поўдня, з Візантыі. Але вось палітычная ўлада хутчэй з поўначы. І таму сімвалічна на нашых землях перамог хутчэй меч. Ну, у той жа аповесці мінулых гадоў узгадваецца, як русы клянуцца на дамовах з Візантыяй з мячамі. Ну, то бок, менавіта меч быў для іх важны. Ёсць у аповесці мінулых гадоў нават такая байка, якая асвятляе цывілізацыйны канфлікт паміж мячом і шабляй. Нібыта хазары прыйшлі да племені палян і загадалі ім плаціць даніну. Паляне падумалі і выдалі хазарам камплект мячоў. І вось сабраліся хазарскія старцы думаць, што б гэта значыла, і прыйшлі да непрыемных для сябе высноў, што у палян зброя завостраная з двух бакоў, а у іх хазар толькі з аднаго, ну, бо гэта шабля. І таму, відаць, аднойчы паляне перамогуць хазар, што па выніку і здарылася. Байка гэтая сшытая белымі ніткамі, але добра паказвае, што ўжо сярэднявечныя летапісцы разглядалі шаблю і меч як два канфліктуючыя сімвалы. Вось таму, калі мы кажам пра раннее ВКЛ, то ў руках Міндоўга, Андрэя Полацкага, Гедыміна ці Вітаўта уяўляем найперш меч, а не шаблю. Ну, хоць мы разумеем, што шаблямі таксама карысталіся ў тыя часы. Шабля не проста зброя. Гэта выгнутая думка воіна, матэрыялізаванае памкненне да перамогі. Яе удар, як подых ветру з усходу. Яе выгін, мудрасць стагоддзяў, закаваная ў сталь. Найкарацейшы шлях заўсёды крывы, казалі степавыя мудрацы. Хаця, магчыма, яны мелі на ўвазе нешта іншае. Дык Скарына, ён з чым у дзяцінстве гуляўся? Скарына. Ну, вось сам прыдумаў пытанне, сам цяпер мушу адказваць. Ну, пра дзяцінства Скарыны мы відавочна нічога не ведаем, але гэта канец 15 стагоддзя, Полацк, бацька Скарыны быў купцом, па Двіне часта хадзіў у Рыгу з таварам, а Рыга, ну, это такі заходні фарпост, і хутчэй за ўсё бацька прывозіў адтуль такі заходні наратыў. Ну, а таму Скарына хутчэй за ўсё гуляў з мячом усё ж. Дык а чаго раптам шляхта з шаблямі пачала хадзіць? Ты што, не памятаеш мінулую перадачу? Там жа беларускім языком гаварылі, што Вітаўт запрасіў татараў, і яны ўсе прыехалі з шаблямі. Ім усім было нададзенае шляхецтва. Это цікавая версія, але давайте крыху з іншага боку зойдзем. Прычым, давайте пачнем крыху здалёк. Я раней спяваў дыфірамбы шаблі, што ў яе большая прабіўная сіла, кінетычная энергія, ну і прыгажэйшая яна. Але тады паўстае пытанне, чаму ўсе па свеце не пачалі карыстацца шаблямі? Ну, бо не ўсе на свеце татары. Можна выказаць сціплую здагадку, што калі ў роўнай бітве сустрэнуцца два аднолькавых ваяры, адзін з шаблі, іншы з мячом, то шансаў перамагчы будзе крыху больш у шабельніка. Але гэта толькі пры ўмове, што яны будуць без даспехаў. І на ўсходзе сапраўды так і было. І качэўнікі, і ваяры буйнейшых усходніх цывілізацый любілі скакаць па палях без лішняга цяжару. Ну, маглі мець нейкую скураную абарону, маглі мець кальчугу, але рэдка мелі нешта большае. А вось у Еўропе цывілізацыя пайшла іншым шляхам. Там у сярэднявеччы, асабліва ў познім сярэднявеччы, ваяры пачалі лічыць, што быць апрануты як танк, цалкам закаваны ў жалеза, гэта крута. Ага, круто, да першай дзіркі ў жываце. Ну, такая доля рыцарства рызыкаваць жыццём. Але калі на цябе поўны даспех апрануты, то шансаў выжыць все-таки значна болей.
Чаму яны маглі сабе такія даспехі ствараць? Тут можна казаць і пра развітыя тэхналогіі, якія ў Еўропе былі добра наладжаныя, і пра агульную структуру грамадства, і пра доступ да жалеза, таму што ў Еўропе яго можна было здабываць. І таму еўрапейскія рыцары ў нейкі момант пачынаюць нагадваць такую кансервную бляшанку, толькі без згушчонкі ўнутры. І гэта, несумненна, было вельмі правільнае рашэнне свайго часу, бо рыцар увесь у жалезе каштуе, канешне, неверагодна дорага, затое выпускаеш 20 штук такіх на поле, і яны лёгка разганяюць 100, а то і 200 чалавек любой пехоты. Бо і стрэлы з лукаў іх не бяруць, і дзіды, і, відавочна, шаблі. Даспехі. Гэтыя суворыя жалезныя пласціны на грудзях ваяра ёсць працягам ягонага унутранага жалезнага стрыжня, адлюстраваннем ягонай жаўнерскай руплівасці, якое мусіць асляпляць ворагаў сваім бляскам і начышчанасцю. І не важна, якая таўшчыня металу на тваіх даспехах. Хаця не, важна. Ну так, шабля даспех не праб'е, а вось меч можа прабіць, нават моцны даспех, відавочна не рубячым ударам, а колячым. Менавіта таму ў Еўропе меч захоўваецца на працягу стагоддзяў як асноўны від зброі. Бал, батня, ніякай канкрэтыкі. Тимох, бліжэй да тэмы, чаму шабля? Ну і адказ тут просты, бо ў нас шляхта проста больш ваявала з усходнімі суседзямі. Ну, дакладней, тут, канешне, можна і іншыя прычыны называць, што ў нас не было столькі залежаў жалеза, не так была развіта прамысловасць, непадыходзячая структура грамадства была для таго, каб рабіць вялікую колькасць вось гэтых вось сур'ёзных даспехаў. Але, напэўна, ўсё-такі асноўная прычына менавіта ў гэтым. На цябе пастаянна нападаюць з усходу. То крымчакі, то асманы, то маскавіты, все ў каптанах, з доўгімі бародамі і з шаблямі. І калі ты будзеш касплеіць еўрапейскіх рыцараў, пастаянна залазіць у гэты цяжкі даспех, выязджаць на поле, то пакуль ты выйдзеш, крымчакі ўжо ўсё парабуюць і з'едуць, не гасціна неяк выходзіць. Вось і аддавала тутэйшае рыцарства часта перавагу ўсходняй традыцыі, у вопратцы, у тактыцы і ў зброі. Не заўсёды, але вельмі часта. А ў другой палове 16 стагоддзя ў Польшчы яшчэ і ідэалогія з'явілася, якая гэтую ўсходнюю моду тлумачыла. Ну, маўляў, шляхта ж нашчадкі сарматаў, старадаўняга качавога племені, а таму розныя ўсходнія прымочкі гэта цалкам ок, гэта па традыцыі. Вось таму карабеля з 16 стагоддзя і становіцца адным з галоўных сімвалаў тутэйшай шляхты. І карысталіся гэтым сімвалам нашыя шляхцюкі цудоўна. Пачакай, кара што? Што за бэля? Ну, назва шаблі была такая, карабеля. Так увайшла ў гісторыю. Цяпер, дарэчы, у Польшчы актыўна развіваецца рух гістарычнай рэканструкцыі шабельнага бою. Ёсць шабельныя школы таксама ў Літве, ў краіне і нават у цяперашняй Беларусі. Таму, калі хочаце паспрабаваць гэту зброю ў дзеянні і адчуць яе, як я ўжо сказаў, крыху танцавальную эстэтыку, то маеце магчымасць. Ну, але галоўнае, падсумоўваючы нашу перадачу, трэба вось што разумець, што гістарычна шабля і меч гэта яшчэ адзін вельмі яскравы прыклад заціснутасці нашай зямлі паміж некалькімі вельмі рознымі цывілізацыямі. І ў гэтым каштоўнасць тутэйшага гістарычнага досведу.